Прывітанне, я Артур Камароўскі, і гэта падкаст «Белы верш» ад онлайн-часопіса «Таўбін». У першым сезоне падкаста я буду размаўляць з аўтаркамі і аўтарамі часопіса пра паэзію, рыфму і верлібры, немагчымасць і матывацыю пісання тэкстаў, а таксама пра іх любімыя вершы. Наша госці сёння – Вольга Касцюк. У гэтым эпізодзе мы размаўляем пра цяжкасці самавызначэння, паэтычнае шматмоўе, а таксама пра падабенствы і адрозненні беларускай і новазеландскай паэзіі. Прывітанне, дзякуй, што пагадзіліся пагаварыць. Я прачытаў у адным вашым тэксце, што, цытата, «самавызначэнне заўсёды трабл выклік». І мне з гэтай прычыны захацелася вам такі кінуць выклік і папрасіць, каб вы яго прынялі і расказалі пра тыя свае асноўныя ідэнтычнасці на дадзены момант, якімі вы карыстаецеся, і расказаць, хто гэта чалавек Вольга Касцюк, якая жыве у Новай Зеландыі і чаму менавіта там. Адразу адкажу на самае простое пытанне, чаму я жыву ў Новай Зеландыі. Всё вельмі банальна, мой муж з Новай Зеландыі, і вось так вось я аказалася ў Новай Зеландыі. Наконт самаідэнтычнасці мне спатрэбілася даволі такі многа часу, каб назваць сябе пісьменніцай, аўтаркай. І вось я памятаю, што, напэўна, недзе год таму да мяне звярнулася рэдактарка адной анталогіі, якая вось выйдзе ў гэтым годзе. Новазеландская анталогія называецца «Anthology with Languages of Aotearoa Hemоана Орео». Гэта на мове маоры, альбо «Ocean of Languages». Гэта анталогія пісьменнікаў, пісьменніц, якія жывуць у Новай Зеландыі і пішуць часткова пішуць ці не пішуць на сваіх мовах. І я напісала туды тэкст, верш у прозе, які быў напісаны на англійскай мове і з некаторымі беларускімі словамі, напісанымі на беларускай лацінкі. І там мне патрэбна было неяк сябе прадставіць. І вось я ўпершыню напісала, што Вольга Касцюк is a writer living in Northland. Northland – гэта у нас такая паўночная вобласць, даслоўна так перакладаецца. І я так сябе ўпершыню назвала пісьменніцай. У беларускамоўным асяроддзі я звычайна называю сябе аўтаркай. Не дайшла да таго, каб называць сябе пісьменніцай. Можа, калі-небудзь дайду. І вось нядаўна таксама адзін мой тэкст, ён будзе ўзялі на публікацыю ў часопіс «Алока». Гэта часопіс для тых пісьменнікаў, якія пішуць на англійскай мове, але англійская не з'яўляецца іх роднай мовай. І гэты тэкст я напісала на англійскай мове, таксама з беларускімі словамі. І яны таксама мяне запатрабавалі такую біяграфію пісьменніцкую. І я напісала, што вось Вольга Касцюк is a writer living in New Zealand. І я яшчэ потым думала доўга, ці правільна гэта, ці неправільна, але вось на дадзены момант я так думаю, што вось так я сябе успрымаю. Калі казаць пра то, што гэта выклік, то гэта выклік сабе ці выклік перад кімсьці? Для мяне гэта быў у першую чаргу выклік сабе, каб я змагла асэнсаваць сябе як аўтарку, як пісьменніцу. І калі гэта такое асэнсаванне прыйшло, і я запісала сябе як writer, я гэта так ужо пачала ўспрымаць, і мне пасля гэтага зрабілася нават неяк лягчэй, тому што вось такую я шлях самаідэнтычнасці прайшла, і зараз можна з гэтым жыць. І гэты выклік, ён захоўваецца да сёння, то бок кожны раз гэта нейкі выклік, ці з кожным разам гэта прасцей рабіць? Для мяне гэта стала прасцей, то бок я так сябе асэнсавала, я пісьменнік, пісьменніца, writer, аўтарка. Калі там мне трэба адсылаць нейкую біяграфію, я проста гэта ўстаўляю і ўжо неяк так не задумваюся, не праходжу гэтай такі цяжкі шлях самаасэнсавання, самаідэнтычнасці, можна нават так сказаць. Чым яшчэ, акрамя тэкстаў, вы займаецеся? Якія вось, можа быць, нейкія іншыя ідэнтычнасці, якія вы лічыце важным зараз акрэсліць?
Я займаюся перакладамі тэкстаў. Я працую ў школе памочнікам настаўніцы. Працую з маім сынам. Ён нарадзіўся з сіндромам Даўна. У мяне ёсць онлайн кніжны клуб «Беларуская чытацкая брамка». І мы збіраемся кожны месяц у Зуме і абмяркоўваем сучасную беларускую літаратуру. Вось гэта ўжо другі год мы збіраемся. А можаце трошкі больш расказаць пра гэты клуб? Як узнікла ідэя? Ідэя кніжнага клуба ў мяне з'явілася ў канцы 2022 года, калі я падумала аб тым, што хачу зрабіць нейкі такі сацыяльны валанцёрскі праект. І вось я прыдумала, што буду рабіць онлайн-кніжны клуб. Я ўвогуле люблю чытаць сучасную літаратуру, люблю чытаць сучасную беларускую літаратуру. І вось такая любоў і жаданне сплыліся ў адно, і так атрымаўся клуб «Беларуская чытацкая брамка». Ну, яшчэ была такая ідэя, што гэты клуб дапаможа мне успомніць мою беларускую мову. Хаця у нас ёсць у клубе удзельнікі, якія размаўляюць на рускай мове, і нават ёсць адзін удзельнік, які размаўляе на украінскай мове. І я для сябе вырашыла тады, калі прыдумала гэтую ідэю, што я пратрымаюся 1 год, раз у месяц буду арганізоўваць гэтыя сустрэчы, а там мы пабачым, што і як пойдзе. Я для сябе таксама сказала, што нават калі адзін чалавек прыйдзе на сустрэчу, то я ўсё роўна буду працягваць. І у мяне быў такі выпадак, калі на сустрэчу прыйшоў адзін чалавек, гэта быў украінец. Мы размаўлялі на тэму сучаснай беларускай літаратуры. Калі скончыўся год, удзельнікі клуба сказалі: ну, калі мы там збіраемся ў наступным годзе. Ну і так я ўжо працягваю другі год. Мы часта запрашаем аўтараў кніжку, якіх абмяркоўваем. Ну і ўвогуле так у нас даволі ўсё проста і цікава, мне здаецца. У адным тэксце вы напісалі, што вы нядаўна прыйшлі ў беларускую літаратуру і яшчэ не адчуваеце сябе часткай гэтай літаратуры. Што, на вашу думку, можа адбыцца ці не адбыцца, каб вы сказалі: вось я частка беларускай сучаснай літаратуры і гэтага працэсу, які адбываецца? Ці, можа быць, лепш быць проста, вось як вы сябе вызначаеце, проста аўтарка, невядома адкуль? Такое адчуванне ў мяне ўжо прайшло. То бок зараз я адчуваю сябе часткай беларускай сучаснай літаратуры. Чаму так адбылося? Па-першае, я думаю, таму што я стала пісаць на беларускай мове. Па-другое, таму што адбыліся такія некаторыя падзеі беларускай літаратуры, у якіх я ўдзельнічала. Гэта, напрыклад, фестываль «Прадмова», 2 лабараторыі ад расцяжэння, адна лабараторыя фемпісьма, а другая лабараторыя па дэкаланізацыі, некаторыя іншыя публікацыі і гэтак далей. Я для сябе вось так вось вырашыла, што і так я сябе адчуваю, што я з'яўляюся часткай сучаснай беларускай літаратуры, і неважна, што там беларуская літаратура лічыць, але вось я ёсць такая, і прабач, беларуская літаратура, але ад мяне ўжо табе нікуды не дзецца, таму што я ёсць, і гэта нельга пакуль што змяніць. Я думаю, што такое адчуванне у мяне было, таму што беларуская літаратура заўсёды прадстаўляліся як такія сур'ёзныя, нейкія такія пісьменнікі, якія сядзяць там, крытыкуюць твае творы маладога пісьменніка, які пачынае пісаць. Але гэтага адчування ў мяне ўжо няма, таму што мне здаецца, што наша беларуская літаратура, яна самая розная, як і іншая літаратура свету. Яна ёсць і з суворымі пісьменнікамі, ёсць з маладымі пісьменнікамі, ёсць з пісьменнікамі, якія пішуць на зусім розныя тэмы. Увогуле такая багатая сучасная беларуская літаратура, я лічу. Пагэтаму я сябе і лічу яе часткай. То бок на гэта ўспрыманне межы ніякія тэрытарыяльныя, скажем так, найперш не маюць уплыву, так? Каб быць часткай гэтай? Не, я не думаю, што межы неяк уплываюць на гэта, таму што, можа, у якіх там 80-х гадах межы і уплывалі на тое, што ты не жывеш у сваёй краіне, пагэтаму ты не можаш з'яўляцца неяк часткай літаратурнага працэсу. А зараз з тэхналогіямі, з інтэрнэтам, з эміграцыяй, якая ідзе і працягваецца па ўсяму свету, я не адчуваю, што гэта неяк
уплывае на мае адчуванні як часткі беларускай літаратуры. Вы вось ужо узгадвалі лабараторыю фемпісьма расцяжэння, і я, наколькі ведаю, адна з такіх, не хачу сказаць тэм, але тое, што мае на ўвазе гэта лабараторыя, што пры напісанні тэкстаў найперш гэта дэкаланізацыя, і вы ў сваіх тэкстах таксама звяртаецеся да гэтага. Ці можаце вось расказаць, можа быць, для тых, нават хто пакуль не ведае, што гэта такое, для чаго это, чаму гэта важна і гэтак далей. Увогуле у паняцці дэкаланізацыі ёсць шмат значэнняў, і я больш апіраюся на значэнне, якое разглядае фемінісцкая суполка. Поэтому для сябе я так вырашыла, што гэта дэкаланізацыя, гэта самавызначэнне, гэта вяртанне да сваіх каранёў ці знаходжанне сябе ў такім дыме калоніі. Навошта дэкаланізацыя патрэбна? Па-першае, каб разумець, хто мы такія, адкуль мы прыйшлі, і неяк так знайсці спакой у сваім самавызначэнні, як я знайшла спакой пасля самавызначэння сябе як пісьменніцы, аўтаркі. Канешне, для таго, каб захаваць сваю культуру і сябе, таму што калі мы не будзем гэта ўсё захоўваць, то мы проста станем расейцамі. Таму што на дадзены момант Беларусь каланізавана Расіяй, поэтому я і кажу, што мы станем расейцамі. І ўвогуле, дзякуючы дэкаланізацыі, мы можам не толькі захоўваць сваю культуру, але мы можам разумець, якая яна ў нас багатая, што нам не трэба нейкія там расійскія спевакі, расійская музыка, у нас сваіх дастаткова, што нам не трэба ніякая руская літаратура, таму што у нас сваёй дастаткова. Я зараз думаю, господі, дзе мне знайсці гэты час, каб прачытаць усю гэтую літаратуру, каб паслухаць гэтую беларускую музыку. Но мне не хапае на гэта часу. Таксама яшчэ вось такая думка ёсць наконт дэкаланізацыі, што калі мы вось знойдзем вось гэты такі спакой наконт сваёй самаідэнтычнасці, то ў нас не будзе такога некага абрыдлага ўспрымання беларускай культуры, беларускай музыкі, беларускай літаратуры, беларускасці, як ой, там, яна з вёскі, гэта калгаснік, гэта яшчэ нешта такое. Гэта частка нашай калгас, на жаль. Гэта частка нашай сённяшняй рэчаіснасці, ад гэтага нікуды не дзецца. Мы ўжо размаўлялі з адной нашай госці, гэта другі эпізод, і я яе пытаў пра тое, у межах гэтага пытання пра дэкаланізацыю, ці магчымы такі варыянт, што ў нейкай будучыні, бліжэйшай ці не вельмі, не будзе патрэбная дэкаланізацыя як інструмент даследавання сябе і сваіх каранёў. А як вы думаеце? Мне таксама здаецца, што працэс дэкаланізацыі гэта вельмі такі доўгі працэс. Я не бачу ніякага такога заканчэння яго. Калі гаварыць вось, напрыклад, пра прыклад Новай Зеландыі, так называемае насельніцтва маары, таксама распачала тут такі працэс дэкаланізацыі, можна так сказаць. І я тут думала, калі ён скончыцца, калі ніводнага еўрапейца новазеландца тут не будзе, як гэта ўсё скончыцца. Хаця гэты працэс тут праходзіць у дастаткова такім мірным плане. Калі гаварыць пра Беларусь, то у нас, канешне, галоўным пытаннем, напэўна, будзе рускамоўныя беларусы, якія ў нас ёсць і якіх большасць. І беларуская руская мова, яна адрозніваецца ад расейскай рускай мовы. І гэта таксама патрэбна ўлічваць пры дэкаланізацыі. То бок я не ведаю, як і калі гэта можа скончыцца, і у нейкім такім хуткім будучым я не бачу, калі гэта можа скончыцца. Не. А когда мы вернемся, то пойдем на могилы просить прощения за то, что не повязывали черную хустку, не надевали красного, не влезали в студенческую юбку, не пили валерьянку и настойку пустырника, не заходили в хату и не здоровались, не обнимали жену, мать убегающего сына, не читали бабушкиного Евангелия, не целовали в обтянутые скурой руки, не сидели на крашеной табуретке, не выносили из хаты, не отпевали, не обжигались воском, не забывали креститься,
не шли за гробом в кузове, не кидали землю на крышку, не давали денег, глядя на подлогу, не запихивали в себя силой сладкую, как запах смерти, кутью, не подпевали женщину, не вспоминали историй, не входили на крыльцо и не стреляли сигарету у дядьки, не были на 9 днях, не были на 40 днях, не были на годовой и думали, что когда вернемся, они будут живы. Хацеў вас спытаць, якое месца паэзія займае ў вашым жыцці, калі вы пачалі пісаць паэзію, можа быць, калі вы пачалі называць сябе паэткай, акрамя аўтаркі проста. Вось. Вершы я пачала пісаць яшчэ, калі вучылася ў універсітэце. Я скончыла філфак БГУ у 2003 годзе аддзялення рускай мовы і літаратуры. Пасля заканчэння універсітэта я пераехала ў Маскву. Там я пражыла 6 гадоў. І вось у 2005 годзе мяне запрасілі на форум маладых пісацеляй в Ліпках. Гэта такі, вельмі такі круты лічыўся форум. Туды з'язджаліся маладыя пісьменнікі з усёй Расіі, з Беларусі, з іншых краін былога Савецкага Саюза. І мы там жылі 5 дзён, па-мойму, ў некім такім санаторыі. Нам давалі жытло, і мы там жылі ў нейкіх там пакоях, і нас кармілі, і мы цэлы дзень хадзілі на майстар-класы і там на нейкія лекцыі. І я пайшла на майстар-клас да такога вядомага рускага паэта Сергея Гандлевскі. Калі мы там знаёміліся, мы чыталі свае вершы. І калі я прачытала свае вершы, я на той час пісала верлібры, то Сергей Гандлевскі, які піша ў рыфму, ён сказаў, што гэта ўвогуле не вершы, а ён не знае нават, як гэта назваць, а нейкае такое абы што ўвогуле. Некалькі дзён таму назад да мяне так неяк дашло, што неяк так мяне Бог збярог. І я тады пасля гэтых выказванняў Сергея Гандлевскага я перастала пісаць, я не пісала там 15 год, нешта такое, 20 год. Я подумала, што калі б ён тады гэтага мне нічога не сказаў, то я б, можа, была б такой некай рускай паэткай. А так вось я поставила такое сваё пісьменства на паузу і стала такой беларускай аўтаркай, якая жыве ў Новай Зеландыі. Такая моя паэтычная кар'ера. А гэта было такое, калі можаце пісаць, не пішыце ад гэтага паэта, ці гэта было ў нейкай іншай форме? Я нават не памятаю, што там было канкрэтна сказана. Я толькі памятаю нейкія там першыя сказы, якія ён сказаў. І пасля гэтага ў мяне так занавеса нейкая так упала, і я проста так адгарадзілася ад гэтага, тому што мне было вельмі так балюча гэта ўсё выслухоўваць. Я нават не слухала, што ён там далей казаў і крытыкаваў. Я памятаю, што гэта было вельмі так моцна паўплывала на мяне, нават што я перастала пісаць на больш за 10 гадоў. Я проста вось гэтую фразу узгадаў, што вы таксама пісалі пра трэнажы. Адзін з іх гэтая фраза. Я успомню, што гэта таксама часта гучыць у падкастах нейкіх ад шмат якіх даволі вядомых літаратарак гэтая фраза. І мне таксама, дарэчы, не вельмі яна падабаецца, таму што яна падаецца, не мае сэнсу, таму што калі можна не есці, можна не есці. Напрыклад, калі там, не ведаю, можна не ісці кудысьці, то не ідзі. Это такое некая вельмі дзіўная парада. Можа быць, дарэчы, у вас нейкі каментар па гэтаму будзе? У маім тэксце на Літрадыё была ўжыта гэтая фраза, і яна ананімная, яна належыць нейкаму беларускаму літаратару ці літаратарке. Яна была апублікавана ў працэсе конкурса «Шуфлядка» у 22 ці 23 годзе. І там гэта была неяк выстаўлена як нейкая такая парада ад вядомага беларускага пісьменніка, пісьменніцы, але ў той жа час гэтая парада, яна была ананімная. А вы ўдзельнічалі ці проста назіралі? Не, я не ўдзельнічала ў конкурсе «Шуфлядка», на жаль. Але я проста так сачу за нейкімі такімі падзеямі ў сучаснай беларускай літаратуры. Заўсёды сачу. Давайте вернемся вось да паэзіі. Пра што вы пішаце і пра што вам бы яшчэ хацелася вось у бліжэйшы час гаварыць з чытачамі, чытачкамі? Зараз маімі асноўнымі тэмамі гэта з'яўляюцца тэмы дэкаланізацыі,
тэма моваў. Вось зараз з'яўляецца тэма эміграцыі. Ну і заўсёды гэтая тэма са мной ужо так, можна так сказаць, даўно, але я працягваю гэта фемпісьмо і там пішу з фокусам на жанчын. Вы ўжо згадалі якраз мовы, і вось маё наступнае пытанне якраз будзе пра мовы, таму што вы пішаце як мінімум на 3 мовах. Мне проста цікава, калі чалавек валодае адначасова столькімі мовамі і можа пісаць на іх, як гэта ўвогуле гэты працэс будуецца, як вы выбіраеце нейкую пэўную мову, ці гэта проста інтуітыўна неяк адбываецца, ці залежыць ад тэмы, пра што вы пішаце. Тэксты да мяне прыходзяць ўжо на сваіх мовах. Некаторыя прыходзяць на беларускай мове, некаторыя на англійскай мове. Я вось тут падумала, што ў гэтым годзе я пішу тэксты толькі на англійскай мове чамусьці. Хаця ў прошлым годзе я шмат пісала на беларускай мове. Я не магу кантраліраваць, на якой мове да мяне прыходзяць тэксты, але ў той жа час вось у Кыргызстане аб'явілі open call на тэму дэкаланізацыі. Я паўдзельнічала, яны прымалі тэксты на 3 мовах: на кыргызскай мове, англійскай і рускай. Поэтому вось я напісала тэкст на 3 мовах, і гэта была руская, беларуская і англійская. Там у мяне эпіграф на англійскай мове. Поэтому калі ўзнікае нейкі такі запыт на якой-небудзь мове, то я адказваю на гэты запыт. І ўвогуле, калі я хачу напісаць тэкст на якой-небудзь мове, в першую чаргу я многа чытаю на гэтай мове. То бок, калі я хачу ці пішу тэкст на беларускай мове, я паралельна чытаю шмат на беларускай мове. Калі я пішу тэкст на англійскай мове, я чытаю шмат на англійскай мове. Зараз я вельмі шмат чытаю на англійскай мове, таму што я планую паехаць на пісьменніцкі фестываль у нас у Оклендзе. І там я пайду слухаць многіх пісьменнікаў новазеландскіх і не толькі новазеландскіх, там такія у нас зоркі прыязджаюць. І таму я чытаю шмат на англійскай мове, і можа па-гэтаму у мяне, так можна сказаць, рыхтуюся да фестываля. Можа па-гэтаму да мяне прыходзяць тэксты ў асноўным на англійскай мове зараз. Але, напрыклад, калі я удзельнічала ў лабараторыі па дэкаланізацыі ад расціжэння, то там у мяне тэксты прыходзілі на беларускай мове, хаця ў нас былі англамоўныя спікеркі. Калі вы пішаце зараз на англійскай мове, ці дапамагае гэта вам, напрыклад, далучыцца да мясцовай літаратуры, літаратурнага працэсу, ці не? Так, дапамагае. У мяне ёсць публікацыі ў Новай Зеландыі. Я таксама з'яўляюся удзельніцай нашай мясцовай пісьменніцкай групы. Мы вось збіраемся раз на месяц і абмяркоўваем тэксты адзін аднаго. І там яшчэ ў мяне ёсць сяброўка пісьменніца, мы з ёй сустракаемся яшчэ часцей. Таксама размаўляем на тэму новазеландскай літаратуры, ці я там нешта на тэму сусветнай літаратуры, ці я нешта расказваю пра беларускую літаратуру. Канешне, калі я там пішу на англійскай мове, гэта адрозніваецца ад таго, як пішуць тыя, у каго англійская мова з'яўляецца роднай мовай. І вось моя сяброўка, пісьменніца Лін Джэннер, яна, калі вось чытае мае тэксты, яна кажа: я не хачу быць такім англійскім рэдактарам і правіць твою англійскую мову, таму што яна, вось, ты сваёй англійскай мовай як бы дэкаланізуеш англійскую мову. Можа быць, ужо з'явілася адчуванне сябе як часткі новазеландскай літаратуры таксама? Не, такога адчування, на жаль, пакуль няма. Я тут шла да адчування сябе часткай беларускай літаратуры вельмі доўга, а колькі буду ісці да таго, каб адчуць сябе часткай новазеландскай літаратуры, я не ведаю. Мне здаецца, што гэта будзе вельмі такі доўгі шлях, і ці калі я калі-небудзь прыйду да гэтага адчування, я нават не магу сказаць. Можете вось расказаць трошкі больш, што ўяўляе сабой, можа быць, паэзія хаця б у Новай Зеландыі, пра што гэтыя тэксты, акрамя вось дэкаланізацыі, можа быць, нейкія, пра што ўвогуле пішуць аўтары і аўтаркі, што іх хвалюе? Увогуле пішуць пра ўсё, што заўгодна, як і беларускія аўтары і аўтаркі. Я, калі была на Оклендскім пісьменніцкім фестывалі у прошлым годзе, я наведала сесію з удзелам маладых паэтаў і паэтак новазеландскіх. І я была вельмі ўраджана, таму што там яны чыталі свае вершы. Мне запомнілася некалькі вершаў. Адзін з вершаў быў пра рысаварку, як лірычнай
гераіня бярэ яе з сабой на шпацыр у парк. Гэта мяне настолькі ўразіла, таму што як ты можаш напісаць верш пра рысаварку, таму што верш гэта нешта такое вельмі вялікае, аб'ёмнае, нешта такое сур'ёзнае, ці там пра каханне, ці нешта такое. Тут гэта пра рысаварку. Цудоўны верш проста быў. А другі верш, які мне запомніўся тады, гэта быў верш пра каханне, як аўтарка са сваёй каханай ідзе ў Бургер Кінг, і вось яна там апісвае гэтыя бургеры ў вершы. Увогуле проста там нейкі выбух галавы быў пасля гэтых вершаў. І яшчэ, вось калі гаварыць пра вершы паэткі Элін Дженнер, маёй сяброўкі, якія я пераклала, яны вось на сайце Таубін знаходзяцца. Гэтыя вершы, яны пра сямейную гісторыю, і там адзін з галоўных такіх герояў гэтых вершаў гэта Гары Худзіні, і ён быў габрэем. Сямейная гісторыя таксама, яна такая габрэйская сямейная гісторыя, і для мяне гэта здалося так нешта падобнае на беларускую габрэйскую гісторыю. І ўвогуле, калі чытаеш новазеландскую літаратуру, ці паэзію, ці прозу, то калі-нікалі, але ўзнікаюць такія флэшбэкі, калі ты думаеш, ого, у гэтым мы нешта там падобнае. Мне здаецца, што такія флэшбэкі, яны, напэўна, могуць узнікнуць у любой краіне свету, напэўна. Таму што мы все чалавекі, і ў нас ёсць нешта падобнае адзін з адным. Язык паварочваецца сказаць. Мова – гэта мой язык, які прыехаў да маці на вакацыі. Валяецца на ложку, засланым карычневым пледам з жоўтым тыграм, слейнічай, гартае старонкі тэлевізара, спатыкаючыся аб жыццё, Беларусьфільм, і прыкусвае сябе. Язык праглынае пахі з кухні, вараная бульба, смажаная пад гнётам кура, дэкаланізаваная салата з гарошкам і свежым гурком з парніка Столінскага раёну. І паварочваецца на другі бок, каб замгнуць. Потым прыходзіць маці і цягне язык есці, а язык просіцца яшчэ трохі паляжаць, бо за ўсе гэтыя гады стаміўся ад заліўнога становішча, ад нязвыклай фізічнай працы, ад мазалёў, акцэнту, ад заўсёднага заплятання і блытаніны. Але на ложку з жоўтым тыграм ён высалопліваецца з-пад карычневага пледа, праглынае горкае што, паварочваецца ў звыклы стан, прыцмоквае, гаворыць разам з моваю, шо і раднее. У вашым адным вершы «Язык паварочваецца сказаць» я убачыў беларускую мову як працэс вяртання да мінулага найперш, і мне было адчуванне, што вось гэтай беларускай мове не вельмі утульна ў гэтым цяперашнім. Такое было адчуванне, што вось яна знаходзіцца на вакацыях дзесьці, і што пасля прыйдзе нешта іншае на яе месца, у сэнсе, што замест беларускай прыйдзе некая іншая мова. Ці можаце вы нешта сказаць пра беларускую мову ў гэтым кантэксце, і ўвогуле, якое месца яна займае сярод іншых вашых моў, якімі вы карыстаецеся? Я думаю, што кожны чытач чытае творы па-свойму і разумее па-свойму, і гэта круто, таму што тады твор, тэкст, ён можа жыць у розных іпастасях. Гісторыя гэтага верша такая, што да 17 год я нарадзілася і пражыла ў вёсцы ў Столінскім раёне на Палесе. Мы размаўлялі там на таком нашай палескай мове, такі у нас быў свой дыялект. На Палесе ўвогуле там кожная вёска адрозніваецца сваёй мовай. А моя бабуля, якая увогуле была беларускамоўнай, тому што яна была з Гарадзенскай вобласці. І калі я паступіла ў Мінск на аддзяленне рускай мовы і літаратуры, а пасля з'ехала ў Маскву, то я толькі гаварыла на рускай мове. І калі я прыязджала да хаты на вакацыі ці на адпачынак, то мой язык, ён проста фізічна адпачываў ад гэтай чужой рускай мовы. І калі я размаўляла на вось гэтай нашай палескай мове, то ён вось проста фізічна адпачываў ад такіх нейкіх незвыклых паваротаў сваіх у рускай мове. Гэтаму вось там верш сканчваецца, калі язык гаворыць шо, і проста гэта такая асалода ад гэтага шо.
Ну, гэта моя родная мова, это my mother's tongue. Я ўвогуле, калі першы раз пачула гэты выраз mother's tongue, матчына мова, я падумала, што гэта такі вобраз. Матчына мова гэта не абавязкова мова маці. Для мяне у першую чаргу mother's tongue это была мова маёй бабулі, і гэта была мова гэтага асяроддзя, у якім мы жывём. Гэта была палеская мова з прымесю, можна так сказаць, беларускай мовы. Я многа год была і жыла, можна так сказаць, без яе, але вось зараз я яе успамінаю, і я лічу, што я не вучу беларускую мову зараз, а я яе успамінаю, таму што я яе ведала вельмі добра, калі я жыла ў сваёй роднай вёсцы, і школа ў нас была беларускамоўная цалкам. То бок матэматыка, геаграфія, гісторыя, это все было на беларускай мове. Мы разумелі на беларускую мову, мы размаўлялі на беларускай мове. Ну, пагэтаму для мяне вось гэты вось працэс, які там распачаўся, асабліва пасля 2022 году, я называю яго успамінаннем беларускай мовы, вяртаннем да беларускай мовы. Ці ёсць нейкія падабенствы, якія вы бачыце паміж новазеландскай паэзіяй сучаснай і беларускай, і якія ёсць адрозненні, напрыклад? Зараз у Новай Зеландыі таксама распачаты працэс дэкаланізацыі. Вось ён так уступае, можна так сказаць, у актыўную фазу. І вось не так даўно я прачытала кніжку новазеландскай паэткі Мары Эліс Тепунга Сомервилл. Гэты зборнік паэзіі, ён пра дэкаланізацыю, пра імперыялізм, пра імперыі, там таксама ёсць пра расізм. І увогуле гэты зборнік, ён вельмі мяне ўразіў тым, што ён пачынаецца з верша, у якім паэтка гаворыць, што аднойчы там адной яе сяброўцы, вядомая такая суворая новазеландская паэтка, сказала, што калі ты пішаш і ўжываеш у сваіх творах замежныя словы замежнай мовы, якая не належыць тваёй краіне, то ты патрэбна гэтыя словы пісаць курсівам. І вось гэты зборнік, ён напісаны ў асноўным на англійскай мове, але там ёсць уставкі, некаторыя слова і словы і выразы на мовы маоры. Увесь гэты англамоўны тэкст, вершы англамоўныя, напісаны курсівам, а словы і выразы на мовы маоры напісаны нармальным шрыфтам. Ну, вось паэтка, яна ў гэтым сваім першым вершы кажа, што вось я гэтую параду возьму сабе на заметку, і вось я буду так вось пісаць. Ну, яна гэта все так перавярнула, і мяне гэта вельмі ўразіла. Называецца кніжка «Always Italicize and How to Write While Colonized». Вельмі круты зборнік. Я ўвогуле не лічу сябе такой спецыялісткай у новазеландскай паэзіі ці новазеландскай літаратуры. І пагэтаму я так магу толькі размаўляць з пункту гледжання чытача, і тое я як бы не з'яўляюся такім пастаянным актыўным чытачом новазеландскай літаратуры. Але тое, што для мяне не хапае ў сучаснай новазеландскай літаратуры і паэзіі, гэта нейка такога глобальнага выкліку, то бок не хапае там тэм пра вайну ў Украіне ці там вайну паміж Ізраілем і Палестынай. Ну, нейкіх такіх глобальных тэм мне вось гэтага не хапае. Я нават калі-нікалі, але злуюся, калі не бачу ў праграме фестывалю пісьменніцкага такіх тэм. Ну і яшчэ новазеландская літаратура гэта вельмі такая інтэрнацыянальная літаратура, то бок у нас тут ёсць індыйскія новазеландскія аўтары ці там сінгапурскія новазеландскія аўтары. Ну, увогуле вельмі шмат розных нацыянальнасцей, і вось гэта такія культурныя асаблівасці, якія пісьменнік ці пісьменніца са сваёй арыгінальнай культуры прыносіць у культуру Новай Зеландыі. Гэта таксама вельмі сказваецца на літаратуры. Мне здаецца, што гэта ўзбагачае новазеландскую літаратуру. У той жа час, калі параўноўваць з беларускай літаратурай, то ў нас, ну так склалася гістарычна, у нас не вельмі шмат такіх вельмі розных нацыянальнасцей у нашай беларускай літаратуры. Хаця, канешне, яны там ёсць. Ну, вось, напрыклад, я нядаўна думала, было б здорава пачуць нейкія такія мусульманскія галасы ў нашай беларускай літаратуры, таму што ў нас ёсць мусульмане, жывуць на тэрыторыі Беларусі, ці ёсць, вось, напрыклад, я ведаю, што ёсць
пісьменнікі і пісьменніцы, якія там бацькі паходзяць з іншых краін, і там ёсць нейкія такія свае культурныя асаблівасці. Вось гэтага, напэўна, мне ўжо не хапае ў беларускай літаратуры. А гэтая кніжка марыйскай паэткі, яна напісаная на англійскай, то бок яна сама пісала на англійскай, ці гэта перакладзеная? Так, яна напісана на англійскай мове, яна пісала на англійскай яе, і, як я ўжо казала, там ёсць устаўкі, словы з марыйскай мовы ці фразы з марыйскай мовы. Я проста узгадаў таксама ў вашым тэксце было пра мову як спосаб таксама дэкаланізацыі, і вось якраз там быў прыклад, што карэйская пісьменніца напісала цалкам нейкі тэксты ў кантэксце як бы карэйскім, то бок гэта было пра нейкія тэмы важныя для гэтай краіны, але на англійскай мове як бы... Так, гэта было ў маім тэксце пра 3 нажы, пра в'етнамскую пісьменніцу Нгуен Фан Куа Май. Вось яна напісала раман на англійскай мове пра в'етнамскую вайну. Калі б яна напісала гэты раман на в'етнамскай мове, як бы в'етнамцы прачыталі і такія, як бы, да, мы гэта ўсё ведаем. А так яна напісала гэта для амерыканцаў, якія былі часткаю гэтай, вялікай часткаю гэтай вайны. І вось гэта такі нейкі спосаб пратэсту, у той жа час, в нейкім сэнсе нават і дэкаланізацыі. То бок яна напісала кнігу на мове сваіх, можна так сказаць, ворагаў, ці ворагаў сваёй краіны ў той час. Я заўважу, што вельмі часта зараз цытую Ганну Шакель, чамусьці не ведаю, таму што, напэўна, яна можа так ёмка выказацца. Ёсць проста адзін вершык такі, дзе яна кажа, што такое паэзія, і вось яна піша, што паэзія котка ліжа ранкі шурпата. І я вось хацеў запытаць, калі б вы маглі таксама неяк у адзін сказ сфармуляваць, што для вас паэзія, які б гэта быў сказ? На дадзены момант, вось у гэты час, паэзія для мяне гэта маніфест. Дзякую за размову. У нас атрымалася цікава. Нашы слухачы і слухачкі будуць з задавальненнем слухаць. І таксама раю пачытаць пераклады Лінджэнер на Таўбіне і таксама вершы Ольгі Касцюк у нас ёсць таксама. Дзякую за размову і спадзяюся, што будуць магчымасці і акалічнасці пагаварыць з вамі яшчэ раз. Дзякую, Артур, што запрасілі. Дзякую падкасту «Белы верш» і Таўбіну. І дзякую слухачам. Да пабачэння. Эпізод запісаны з удзелам Артура Камароўскага, Волі Касцюк і Александра Карнічука, а таксама пры падтрымцы Free Беларусь Цэнтр. Шукайце нас на платформах для падкастаў і дзяліцеся спасылкай з сябрамі і сяброўкамі. Прыемнага праслухоўвання!